Украінцам не даспадобы, калі кажуць «на Украіне», але і па-беларуску прыназоўнік «на» сведчыць пра абшар, а не краіну, на меншчыне, або сведчыць, што я на выспе. Дык як правільна, на Беларусі ці ў Беларусі? Падкасты «Радыё Свабода». Мова пра мову з Вінцуком Вячоркам. Вітаю, шаноўнае спадарства. Многія з нас сочаць за украінска-расейскім інфармацыйным процістаяннем. Яно закранае і мову, выбар расейскага прасторавага прыназоўніка в Украіне або на Украіне. Цяпер не толькі украінскія мовазнаўцы, але і шырокая грамадская думка там прынцыпова патрабуе ад расейцаў гаварыць і пісаць в Украіне. Аргумент прыназоўнік «на» у расейскай мове ўжываюць, калі ідзецца пра падлеглыя Расеі, несамастойныя тэрыторыі, геаграфічныя абшары, скажам, на Кубані, на Урале, на Дальнім Востоке. У самой украінскай мове выраз «на Украіне» сустракаўся і ў народных песнях, і ў класікаў, як у Шаўчэнкі «Сярод стэпу шырокога на Украіне мылей», але пераважаў у таго самага Шаўчэнкі прыназоўнік «в Украіне». Знакаміты украінскі мовазнаўца і рэлігійны дзяяч Іван Агіенка лічыў укараненне формы «на Украіне» польскім уплывам і называў яе балючай і зняважлівай прыкметай нашага колішняга паняволення. Для цяперашняй беларускай моўнай практыкі праблема крыху інакшая. У нашым мовазнаўстве прыназоўнікі мэтанакіравана даследаваў Павел Шуба. У 93-м годзе ён выдаў тлумачальны слоўнік беларускіх прыназоўнікаў. Вось жа сярод прасторавых значэнняў прыназоўніка «у» ён вылучае. Пры словах, якія называюць мясцовасць, краіну, населены пункт, дзе хто ці што-небудзь знаходзіцца або што-небудзь адбываецца у Еўропе, у беларускім Палессі. А падаючы прасторавыя значэнні прыназоўніка «на», слова «краіна» Павел Шуба ўжо не называе. Пры абазначэнні прасторы або прадмета, у межах якіх адбываецца якое-небудзь дзеянне. І прыклады на Украіне, на Каўказе, на Парнасе. І таксама на беларускім Палессі. Я дадам на Паазер'і, на Панямонні, на Віленшчыне. Часам, сапраўды, прыназоўнікі «у» і «на» бываюць узаемазамяняльнымі. Але калі трэба падкрэсліць суб'ектнасць пэўнай прасторы, прасцей кажучы, дзяржаўнасць пэўнай краіны, трэба ўжываць «у» з фанетычнымі варыянтамі «ва Ўкраіне». Наша грамадская думка найперш патрабуе ад расейцаў шанаваць наш выбар і пісаць «Беларусь» замест «Беларуссія». Выбар прыназоўніка месца ў беларускай мове, калі ідзецца пра Беларусь, не такі эмацыйна афарбаваны, бо па-расейску пісалі і казалі «в Беларусіі», а цяпер калі-нікалі і «в Беларусі». Хаця пры апісальнай псеўдагістарычнай канструкцыі «Белая Русь» тут жа з'яўляецца прыназоўнік «на» Белай Русі, што і перадала Кася Камоцкая у сатырычнай песні «Дарагія маі москвічы». Так давайте ж, друзья, сябраваць, як на Белай Русі гаварыцца, прыязджаць. Відаць, прыназоўнік «на» тут паходзіць ад выразу «на Русі», бо «на» абазначае нейкі край. Часам пры дапамозе проціпастаўлення «у» і «на» адрозніваюць гістарычную Літву, Вялікае княства, скажам, Наваградак на Літве, і сучасную Літоўскую рэспубліку, прыкладам сярэдні заробак у Літве. Слаўся князь Вітаўт, гаспадар на Літве, спявае гурт «Стары Вольса». Многія людзі майго пакалення, якое даходзіла да беларушчыны праз завалы няпраўды і маўчання пачатку 80-х гадоў, свядома казалі «на Беларусі», найперш таму, што гэтая форма не супадала з расейскаю. Вось такое важнае адрозненне ад украінскай дылемы. Гэтая форма адбітая ў класычных творах новага часу, у непераўзыдзеным вершы Караткевіча. І пра тое кожны пяе салавей росным кветкам у роднай траве, на Беларусі Бог жыве, і няхай да веку жыве. Ёсць і прыказка ў двух варыянтах «на Беларусі пчолы як гусі»,
зрэшты, таксама і ў Беларусі. Змітрок Бядуля назваў сваю гістарычную кнігу «Жыды на Беларусі». Прафесор Іван Лепешаў высветліў, што канструкцыя «на Беларусі» ці «на Беларуссіі» не сустракаецца ў беларускамоўных творах другой паловы 19 стагоддзя Дуніна Марцінкевіча, Багушевіча, ці ў запісах фалькларыстаў і этнографаў Шэйна, Раманава, Ляцкага, Насовіча. Лепешаў кажа, прыназоўнікава-склонавае спалучэнне «на Беларусі» з'явілася не ў жывым народным маўленні, а кніжным шляхам пад уплывам рускіх і украінскіх кніг. Усё ж, не аспрэчваючы аўтарытэту клясыкаў і прафесара Лепешава, нагадаю меркаванне Івана Агіенкі. Цалкам магчыма, што і ў нас форма «на Беларусі» вынік пазнейшага польскага ўплыву. У сучаснай польскай мове формы «на» з месным склонам ужываюцца, калі ідзецца пра выспу ці тэрыторыю на Кубе, на Шлёнску, а таксама часам пра абшар, як пішуць лінгвісты, з якім былі звязаныя гістарычныя зацікаўленні палякаў на Словацыі, на Венграх, на Украіне, на Літве. Таксама на Бяларусі, але увага, в Рэпубліцы Бяларусі. Славакі і літоўцы выказвалі прэтэнзіі, падобныя цяперашнім украінскім, да палякаў. І ўжо, прынамсі ў афіцыйным ужытку, польская мова дапускае дзяржаўны прыназоўнік в Словацыі, в Літве. Цяпер украінцы зацята пераконваюць палякаў адмовіцца ад формы «на Украіне», падаючы прыклады класыкаў, найперш Юльюша Славацкага, які ва Ўкраіне нарадзіўся і пісаў в Украіне. Думаю, і нам варта прасіць палякаў адмовіцца ад рэгіянальнага прыназоўніка «на» і самім казаць і пісаць у нашай мове у Беларусі, прынамсі, калі гаворка ідзе пра беларускую дзяржаву. А форму «на Беларусі» пакінуць гісторыі, да яшчэ можа быць для апісання этнічна-беларускіх земляў. З вамі быў Вінцук Вячорка. Вы слухали падкаст «Радыё Свабода». Усе падкасты «Свабоды» ў інтэрнэце на адрасе свабода.орг. Штодня, у любы час, у любым месцы, калі зручна вам. Свабода.орг. Ваша свабода.